Вітаем, вы слухаеце падкаст «Палатно. Галаваломка 1925». У серыі падкастаў пра крымінал з 1925 года мы раскажам пра злачынства стагадовай даўніны. У гэтым эпізодзе мы разгледзім і высветлім, чаму ў Віленскай гімназіі адбылася самая крывавая школьная трагедыя ў міжваенны час. Як адбылося так, што забойцам быў ураджэнец Беларусі, а сярод ахвяр беларусы. 6 мая 1925 года гэта звычайная раніца ў Віленскай гімназіі імені Лелявеля. Навучэнцы рыхтуюцца да матуральных экзаменаў, напружанне нарастае з кожнай хвілінай. Для большасці вучняў гэта апошняя магчымасць застацца ў школе і перайсці ў наступны клас. Ніхто не мог уявіць, што менавіта гэты дзень ператворыцца ў жудасную і крывавую трагедыю. Яна шакуе не толькі горад і краіну, але і ўвесь свет. Што прымусіла двух юнакоў узяцца за зброю і пераўтварыць экзаменацыйную залу ў поле бою. Раскажам гэтую гісторыю зусім хутка. 6 мая 1925 года у польскай гімназіі імені Лелявеля ў Вільні праходзілі матуральныя экзамены. 4 дзесяткі вучняў заканчвалі вучэбны год, усе былі стомленыя і нервовыя. Дырэктар гімназіі Эдвард Біганьскі быў вядомы жорсткім характарам. Ён хадзіў паміж лавак са сталамі, за якімі сядзелі навучэнцы. Біганьскі забраў экзаменацыйны ліст у Станіслава Лаўрыновіча, які нават яшчэ не пачаў вырашаць задачы па алгебры. Гэта стала трыгерам для шэрагу страшных падзей таго дня. Лаўрыновіч адразу ж выхапіў з кішэні рэвальвер і стрэліў у дырэктара. Кулі трапілі ў руку і нагу Біганьскага, а ён сам застаўся жывым. Калі астатнія навучэнцы паспрабавалі ўтаймаваць раз'юшанага Лаўрыновіча, той выстраліў яшчэ раз і забіў на месца аднаго з вучняў Александра Загорскага. Лаўрыновіча змаглі скруціць, але ён вызваліў руку і дастаў з кішэні ручную гранату. Граната выбухнула і разарвала юнака на часткі. Выбух забраў жыццё яшчэ аднаго вучня Тадэвуша Даманскага. Былі паранены і іншыя вучні, што знаходзіліся ў зале. Трагедыя на гэтым не спынілася. Януш Абрампальскі, сябар Лаўрыновіча, пачаў страляць у бок экзаменацыйнай камісіі. Па адной з версій, Абрампальскі страляў ва ўцякаючага дырэктара Біганьскага. Аднак трапіў ён толькі ў прафесара Яна Янкоўскага, які памёр на наступны дзень. Абрампальскі нават кінуў ручную гранату, але яна не ўзарвалася. А калі яго паспрабавалі абяшкодзіць і забраць рэвальвер, то юнак стрэліў сабе ў галаву. Далейшае следства паказала, што Лаўрыновіч і Абрампальскі планавалі забойства Біганьскага загадзя. Хлопцы баяліся, што наравісты дырэктар зруйнуе іх шанцы на паспяховую здачу экзаменаў. Лаўрыновіч, нягледзячы на свае здольнасці і лідарскія якасці, меў цяжкасці з матэматыкай. А для Абрампальскага ішоў другі год навучання ў апошнім класе, і яго павінны былі выключыць з гімназіі ў канцы года. Галоўным пытаннем было, адкуль жа юнакі ўзялі зброю. Паводле адной з версій, гранаты маглі застацца ў іх пасля вучэнняў у адной з юнацкіх арганізацый. Дома ў Лаўрыновіча знайшлі яшчэ дзесяткі гранат. Пытанне пра гранаты было не адзіным, бо паходжанне рэвальверу высветлілі не адразу. У Лаўрыновіча, які паходзіў з вельмі заможнай сям'і, быў дазвол ад паліцыі на нашэнне зброі. Абрампальскі ўзяў рэвальвер у свайго стрыечнага брата ўвечары перад трагедыяй. Следчыя органы знайшлі ў будынку гімназіі скрыні з выбухоўкай і зброяй, а таксама развітальны ліст Абрампальскага, у якім ён прасіў паклапаціцца пра сваю нявесту. Трагедыя забрала жыцці не толькі Лаўрыновіча і Абрампальскага, але яшчэ 3 чалавек. Усяго пацярпелі 10 вучняў і настаўнікаў. Януш Абрампальскі нарадзіўся ў Мінску, але разам з сям'ёй з'ехаў туль у Польшу, бо Мінск занялі бальшавікі. Прафесар Янкоўскі быў родам з вёскі Крукowicza са Случчыны. У яго засталіся жонка і 2 маленькіх дзяцей. Забіты вучань Александр Загорскі нарадзіўся ў Днепру, цяпер гэта Даўгапілс, у сям'і праваслаўных беларусаў. Пасля яны пераехалі ў Свінчаны. Яшчэ адзін забіты, Тадэвуш Даманскі, быў родам з Кіеву. Адразу пасля трагедыі ля будынку гімназіі паставілі патрулі паліцыі, а на флаштоках луналі чорныя сцягі. Раніцай наступнага дня Лаўрыновіча і Абрампальскага пахавалі на віленскіх могілках амаль без сведак. Віленскія газеты вінавацілі ў трагедыі дырэктара Біганьскага, маўляў, гэта ён справакаваў вучняў на страляніну. Праз кароткі час Біганьскі з'едзе з Вільні ў Лодскае ваяводства. Яшчэ некалькі гадоў ён працаваў настаўнікам, але пражыў нядоўга. Яго застрэліў невядомы на вачах жонкі і дзяцей, які ўварваўся да яго дадому. Паліцыя так і не знайшла забойцу. Як так атрымалася, што трагедыя стала магчымай? І хто ў ёй вінаваты?
Шмат людзей меркавалі, што на Лаўрыновіча і Абрампальскага мог паўплываць вайсковы досвед. Той жа Лаўрыновіч служыў у польскім войску ў 1921 годзе, а ўдваіх яны былі членамі ваенізаванай арганізацыі «Шэлец», дзе і маглі атрымаць зброю і выбухоўку для помсты. Бульварная прэса пісала, што да трагедыі могуць быць датычныя бальшавікі. Нібыта іх загадамі кіраваліся Лаўрыновіч і Абрампальскі. Але гэта наўрад ці было магчымым, бо абодва юнака выступалі супраць камуністаў, і той жа Абрампальскі збег з сям'ёй з Мінску, калі яго захапілі бальшавікі. Аднак найбольш вострым пытаннем было адукацыйнае. Паўстала тэза пра тое, што сістэму адукацыі трэба рэфармаваць, каб зрабіць яе больш гнуткай і адпаведнай патрэбам моладзі. У наступным эпізодзе мы раскажам пра найбуйнейшы палітычны судовы працэс над беларусамі ў Польшчы пад назвай «Працэс 72», у якім беларусаў абвінавачвалі ў спробе адарваць тэрыторыі ад Польшчы і стварыць незалежную беларускую дзяржаву.